сёлета спаўняецца 110 гадоў ад выхаду кнігі Элізы Ажэшкі «Глёрія Віктіс», зборніка з 5 навел, прысвечаных паўстанню 1863 года. І ў сценах Дзяржаўнага музея гісторыі беларускай літаратуры з гэтай нагоды, пад гэты юбілей, 110-годдзе, мы ладзім невялікі цыкл лекцый, прысвечаных не толькі навелам, якія ўвайшлі менавіта ў гэтую кніжку «Глёрія Віктіс», але і тым навелам, якія таксама былі прысвечаны паўстанню 1863 года, але мелі скласці іншы цыкл з іншай назвай «Пасля буры», але цыкл гэты не ўдаўся. Тым не менш, гаворачы пра кнігу «Глёрія Віктіс», нельга не закрануць і іншыя творы, якія дакладна маглі б увайсці у гэтую кнігу. Такім чынам, пачынаем мы. Наша першая лекцыя называецца «Дакумент і міф». І мы гаворым пра канцавыя, першую і апошнюю навелы ў гэтай кнізе, і яны ж ключавыя навелы. Навелы яны і, уласна, «Глёрія Віктіс», якая дала назву ўсяму зборніку. 1910 год, апошні год жыцця Элізы Ажэшкі і год выхаду самай апошняй і самай знакавай яе кнігі. Кніга выйшла ў Вільні у выдаўца, які быў сябрам, паплечнікам, партнёрам па-ранейшаму бізнесу Элізы Ажэшкі, у Вацлава Леона Макоўскага, з якім Эліза Ажэшка некалі яшчэ ў канцы 70-х, у пачатку 80-х ладзіла кнігарню «Эліза Ажэшка і суполка». Кніга гэтая, ледзь толькі выйшаўшы, ўжо быў 1911 год, была забаронена, і ўлады загадалі знішчыць кожны непрададзены экземпляр. Але знішчаць не было амаль, напэўна, не было чаго, таму што ўсё было раскуплена. Праходзіць 12 гадоў, і ў 1922 годзе тым жа Вацлавам Макоўскім у Вільні і адначасова ў Варшаве Гебетнерам і Вольфам такая супольная акцыя, выходзіць зноў кніга «Глёрія Віктіс», але ўжо двухтомнік, у які просто ў адзін том увайшлі адны творы, ў другі, але ўсе гэтыя 5 твораў, якія ўваходзілі ў кнігу 1910 года. І гэтая кніга 1922 года, яе суправаджае уступнае слова Чэслава Янкоўскага. Чэслаў Янкоўскі ва уступным слове, ну, па-першае, ён робіць вельмі шмат кампліментаў усім гэтым творам, гэтым вот па-мастацку аздобленым дакументам эпохі. Ён прапісвае, што прайшоў час і сплыло шмат вады і ў Віцле, і ў Нёмане, але для такіх твораў час толькі спрыяе такім творам, таму што, па-першае, яны яшчэ больш набываюць вартасць дакументаў эпохі, па-другое, на іх накладаецца паціна стыльнасці, якую так смакуюць эстэты. Але, піша Чэслаў Макоўскі, на творах Элізы Ажэшкі з цыклу «Глёрія Віктіс» няма яшчэ паціны стыльнасці. Ранавата. Цікава, ці знойдзе сённяшні чытач паціну стыльнасці на гэтых творах, але гэта можна лёгка даведацца, таму што сённяшні чытач можа прачытаць усе 5 твораў, навелы, я пералічу іх па парадку: «Яны», «Афіцэр», «Гекуба», «Глёрія Віктіс», «Яны», «Афіцэр», «Гекуба», «Бог ведае хто» і, уласна, «Глёрія Віктіс». Усе гэтыя навелы перакладзены на беларускую мову Анатолем Бутэвічам, і ў выдавецтве «Кнігазбор» у серыі «Беларускі кнігазбор» рыхтуецца вось ужо літаральна, напэўна, многія, хто будуць глядзець гэтую лекцыю, могуць ужо набыць гэтую кнігу. Яна вось-вось на момант запісу гэтай лекцыі ўжо рыхтуецца, абсалютна рыхтуецца ўбачыць свайго чытача. Ну, а мы перанясёмся ў кастрычнік 1909 года. Дом Элізы Ажэшкі ў Гродні, шэры дамок знакаміты. Эліза Ажэшка хворая, піша ліст у Вільню да свайго сябра, партнёра Вацлава Макоўскага
Пытаецца ў яго ў гэтым лісце, ці не згубіў ён той ліст, у якім яна пералічвае парадак твораў у кнізе і раіцца з ім, як паставіць вот гэтыя навелы, пра якія мы сёння будзем гаварыць, яны і Глёрія Віктіс, пачаць навелай яны і завершыць Глёрія Віктіс як такім лозунгам, якім называецца і кніга, прамовіць яго ў канцы, ці пачаць ад навелы Глёрія Віктіс, таму што яна адзіная пісалася яшчэ ў 19 стагоддзі, яшчэ ў 1888 годзе, да 25-годзе паўстання пісалася, але пісалася менавіта ў стол, канешне ж. Ці пачаць ёю, таму што першая храналагічна, і таму што вот так пачаць Глёрія Віктіс, як кніга называецца, і завершыць навелай яны, а гэта азначае завершыць сцэнай паражэння паўстанцаў. І тая навелы вельмі знакавыя, як я сказала, самыя значныя вот ва ўсім гэтым пяцінавельным цыкле, і магло быць і так, але яна прадастаўляе Вацлаву Макоўскаму права выбраць, як расставіць права выдаўца. Яна сваё права аўтара вот так перадае сябру свайму малодшаму. Кніга выходзіць у такім парадку, што навела яны пачынае яе, а навела Глорія Віктіс завершае. Таму і мы пачнём наш расповед з навелы яны. Як я сказала, гэта дакумент. Гэта абсалютнейшы дакумент, створаны, напісаны, аформлены па-мастацку, як, канешне, не магла не зрабіць пісьменніца такой моцнай рукі, такога прыгожага пяра, як Эліза Ажэшка. Хаця яна менавіта ў гэтай навелі яна піша, ну, варта сказаць, што амаль усе навелы, яны як бы звароты да канкрэтнага суразмоўцы, не да чытача, а да суразмоўцы. Нібыта гераіня, апавядальніца расказвае гісторыі мінулага, гісторыі, якія вот укладзены ў гэтыя навелы, расказвае некай сваёй даўняй знаёмай. Часцей за ўсё гэта адбываецца зімовым вечарам, прынамсі ў двух творах гэта адбываецца зімовым вечарам у гэтым цыкле, і ў некаторых творах іншых таксама гэта ўсё адбываецца зімовым вечарам. Мы разумеем, чаму зімовым вечарам, таму што ўсё гэта пісалася у вечар жыцця Элізы Ажэшкі. Вот такім чынам яна і прабівае вот гэты тэму вечара. Так вось, гэтую сваю суразмоўцу яна просіць не чакаць ад яе рукі чырвонай фарбы. Яна піша, нібыта расказвае: «Ты ведаеш маю руку, яна часам шалёная, яна дзёрзкая, але не вымагае ад яе чырвонай фарбы». Гэтым самым Эліза Ажэшка апавядае, што яна не можа апісваць падзеі менавіта вот як рэпартаж. Гэта не можа быць рэпартажам, тым не менш гэта ўсё роўна дакумент. Гэта ўсё роўна самы сапраўдны рэпартаж, толькі не з поля бітвы, а з таго поля пасля бітвы, якое Эліза Ажэшка таксама бачыла, і бачыла, напэўна, не раз, таму што не адна бітва адбывалася і ў горадскіх лясах, і ў той мясцовасці, дзе жыла Эліза Ажэшка, якая брала непасрэдны ўдзел у справах паўстання. Не вымагаць ад яе чырвонай рукі, чырвонай фарбы, ад гэтай рукі, але сцэны пасля бітвы апісаны настолькі ярка, што, можа быць, чырвоная фарба не здолела б так ярка апісаць, як вот гэтая разнаколернасць гэтага апісання. Гэтыя навелы немагчыма чытаць без слёз. Гэтыя навелы немагчыма пры гэтым не перачытваць. Ёсць, ведаеце, жорсткія сцэны, жорсткія творы, ад якіх плачаш і якія не можаш потым перачытаць. Гэтыя перачытваць хочацца, таму што, ну, нешта ўключаецца ў гэты момант, і хочацца яго ўключаць у душы, ў сэрцы, ў памяці, у памяці, напэўна, не ведаю, у памяці, у такой генетычнай памяці нацыі, ўключаць зноў і зноў. Навела яны, дакумент. Пачынаецца
з таго, што ў сядзібе мы дакладна ведаем, што гэта сядзіба Яна і Стэфаніі Жукоў. Стэфанія Жук трохі старэйшая за Элізу Ажэшку, нядаўна, некалькі гадоў таму, выйшла замуж за Яна Жука. Эліза Ажэшка таксама некалькі гадоў таму выйшла замуж за Пятра Ажэшку, пасялілася ў Людвінаве. Усё, што адбываецца ва ўсіх пяці навелах, калі чытаць іх усе і чытаць іх усе па парадку, усё гэта пачынаеш разумець, што гэта ўсё мазаіка, што гэта ўсё як гульня такая, як складанне пазлаў, таму што у адным творы указваецца толькі імя і нейкая прыкмета. У другім творы на гэтую прыкмету накладаецца прозвішча, і мы ўжо злучаем імя з прозвішчам. У трэцім творы мясцовасць накладаецца, нехай сабе гэта Любінава, але гэта мы разумеем, што гэта Людвінава па ўсіх астатніх, па імёнах, па прозвішчах герояў, па іх апісаннях. І вось сядзіба Яна і Стэфаніі Жукоў. Збіраюцца вечарам, красавіцкім вечарам, збіраюцца ў ёй людзі, каля 30 чалавек, усё мужчыны, усё ў чорных вопратках, і толькі дзве жанчыны, толькі пані Стэфанія і пані Эліза, пані апавядальніца, яны ў белых сукенках, яны дапамагаюць, яны прыслужваюць, яны дапамагаюць накрываць на стол і гэтак далей. Яны першыя жанчыны, напэўна, вот у гэтай мясцовасці пасвечаныя ва ўсе гэтыя справы. І Эліза Ажэшка паведамляе, чаму? Таму што, ну, яна мела такое сэрца. Гэта ўсё больш разгорнута распавядаецца, але вот яна была далучаная да гэтага. Ну, а Стэфанія, таму што ў доме Яна Жука гэта адбываецца. Яны збіраюцца для чаго? Для таго, каб дачакацца прыезду Рамуальда Траугута, які павінен даць ім адказ. Згодзен ён узначаліць атрад паўстанцаў, ці ён адмовіць? Тое, што ён прыедзе, усе упэўненыя абсалютна. Ён нядаўна закончыў сваю вайсковую кар'еру ў расійскім войску і пасяліўся недалёка ад Кобрына ў сваім родавым маёнтку. І каму, як не яму, чалавеку з ваенным вопытам, каму, як не яму, прапанаваць узначаліць гэты паўстанцкі атрад. Яны чакаюць яго доўга, ужо і цямнее. Вокны ўсе расчынены, цёплы вясновы красавіцкі вечар, вельмі моцна пахне нарцысамі, і гэта вельмі так з акцэнтам апісвае аўтарка. Яна ўвогуле ва ўсіх гэтых творах, ва ўсіх пяці творах яна робіць акцэнт на тое, што прырода ў той год, у 1863, вельмі неяк нечакана, неяк рана расцвіла, ўсё раней. Нарцысы, якія павінны быць у маі, яны ў красавіцкі веку. І ландышы раней, і язмін раней, і бэс раней, усё раней, і ўсё вот у гэтых пахах вясновых такая атмасфера, і ўсе чакаюць, і ўсе хвалююцца. Усе нервуюцца, гэта апісваецца яшчэ некалькі старонак, калі ж ужо той Рамуальд Траугут прыедзе. Тым часам ужо гаспадар нават дае распараджэнне падаваць вячэру і пачынае ўжо сумнявацца ў тым, што Рамуальд Траугут увогуле даедзе, да іх прыедзе. Тым не менш, нарэшце амаль 10 гадзін ён з'яўляецца. Ужо, уявіце, ўжо вот красавіцкі вечар, 10 гадзін, ужо сцямнела. Рамуальд Траугут з'яўляецца ў доме, яго адразу ж пачынаюць прадстаўляць. У той момант, калі гучыць яго імя прамаўляе гаспадар дома, Рамуальд Траугут, у гэты час пачынае біць насценны гадзіннік, які чорны, доўгі, высокі, як слуп, і галава яго, белы такі твар з стрэлкамі, маршчынамі. Ён пад самай столлю. І вось ён назірае за тым, як мітусяцца людзі, як яны хвалююцца, як яны нервуюцца, назірае абсалютна раўнадушна. Гэтак жа, піша Эліза Ажэшка, будзе пазіраць на людзей і сонца. Вечнае у сваіх назіраннях за людзьмі, вечнае і непахіснае. Так вось, гадзіннік пачынае біць, калі прамаўляецца імя Рамуальд Траугут, пачынае гэты адлік, і пакуль Рамуальду прадстаўляюцца усе прысутныя у пакоі, у салоне,
гадзіннік няспынна б'е, і прабівае 10 удараў. Вось на гэтых 10 ударах мы разумеем ужо першы канкрэтна дакументальна засведчаны факт. Значыць, у 10 гадзін вечара пачынаецца нарада ў доме Яна Жука, нарада першая, самая першая паўстанцкая нарада ўжо пад кіраўніцтвам Рамуальда Траўгута. Завяршаецца гэтая нарада. Таксама мы ведаем, як, у які час, таму што Эліза Жэшка піша, што гадзіннік прабіў роўна 4, вот гадзіннік прабіў 4 разы, значыць роўна ў 4 гадзіны якраз завяршылася гэтая нарада. Уявіце сабе 6 гадзін абмеркаванняў. Пры гэтым вельмі увогуле ўсе гэтыя творы насычаны вобразамі, гэта канцэнтрат вобразаў, канцэнтрат метафар, канцэнтрат эпітэтаў, канцэнтрат сімвалаў. Гэта немагчыма не чытаць, каб не спатыкнуцца аб сімвал у кожным сказе, у кожным радку. Дык вось гадзіннік і Рамуальд Траўгут. Твар гадзінніка белы, перасечаны чорнымі стрэлкамі, і твар Рамуальда Траўгута белы, перасечаны маршчынай ад броваў да кончыкаў валасоў. Гэтая маршчына як быццам бы выпаленая вот думкамі, якія віравалі ў гэтай галаве. Гэтая маршчына і гэтыя стрэлкі, твар Рамуальда Траўгута з вельмі такімі разумнымі і вельмі сумнымі, засяроджаным позіркам, такімі сумнымі вачыма і з вуснамі, якія зусім не нагадваюць пра тое, што гэта чалавек вайсковы, і тым больш чалавек, які здольны аддаваць вельмі жорсткія распараджэнні і прымаць вельмі сур'ёзныя рашэнні. Вось апісанні твару гадзінніка і твару Рамуальда Траўгута адразу дае нам такую паралель, і адразу нейкая фатальнасць узнікае, таму што вось гадзіннік гэты, які пазірае на людзей абсалютна раўнадушна, ён як бы прадвяшчае паражэнне усіх тых, хто тут сабраўся. Але, ну, як пісаў яшчэ Генрых Сянкевіч пра творы Эліза Жэшкі, маўляў, ніхто, як пані Жэшкова, не ўмее так і так з такой дакладнасцю не прыбірае герояў, так не прычэсвае іх і так не абстаўляе пакоі, як Эліза Жэшка. І можна тут сказаць, што гадзіннік так часта ні ў чыіх, напэўна, творах не сустракаецца, як у творах Эліза Жэшкі, але заўсёды гадзіннік у творы Эліза Жэшкі не проста так. Вельмі шмат можна пералічыць такіх твораў, і гэта заўсёды гадзіннік заўсёды пра нешта сведчыць. І вось тут гадзіннік адразу нам абвяшчае, што вось канкурэнцыя. Тут белы твар і тут белы твар, тут маршчына перарэзала гэты твар і тут маршчына перарэзала твар гэты, але на чыім баку будзе перамога? На баку вот гэтага непахіснага, як вечнасць, гадзінніка, які толькі і ведае, што адбіваць свой час. Яшчэ некалькі такіх сімвалаў, калі стаіць зброя, прыслоненая да сцяны, зброя, косы, сялянскія косы. Цікава, што сонца заўсёды ў Эліза Жэшкі ва ўсіх гэтых 5 творах сонца заўсёды гуляе на сапраўднай зброі, на рэвальверах, на іншых, на там, на кінжалах і гэтак далей, то есть на тым, што сапраўды ёсць зброя, на тым метале, які сапраўды зброя, на тым метале, які з'яўляецца мірнай зброяй мірных людзей, на косах, напрыклад, там іграе не сонца. Там іграюць прамяні ад лятарні. Вось гэта таксама звяртае на сябе ўвагу. І мы можам тлумачыць, чаму сонцу яна, можа быць, нават і падсвядома, можа быць, яна гэта не выпісвала спецыяльна, чаму сонцу Эліза Жэшка адводзіць вот такую ролю. Яно можа пабліскваць, яно можа весела іграць на зброі, але менавіта зброі сапраўднай, ваеннай, вайсковай. Але там, дзе мірная зброя, там лятарня. Чаму сонцу такая? І ўвогуле з сонцам у яе вельмі шмат там такіх адмоўных паралеляў. І яно рэшце-рэшт як гадзіннік, таксама раўнадушна, таксама сваім жоўтым тварам раўнадушна глядзіць на тое, што робяць людзі, на іх намаганні.
Таму што для Элізы Ажэшкі сонца было такім сапраўдным знакам бяды. Чалавека, які ўсё жыццё меў хворае сэрца, хвароба пагаршалася, сонца для яе было невыноснае. Спякота, сонца, ўсё, што звязана з сонцам, невыноснае. І тут яна, магчыма, і падсвядома уводзіць гэты вобраз. Але вось стаяць пры сцяне, да сцяны прыстаўленыя сялянскія косы, і іграе ў іх прамень ад лятарні. І раптам, і тут гамана такая, усе выйшлі ў двор, размаўляюць, гэта ўжо перад тым, як ісці ў адзін з паходаў. Усе размаўляюць, усім неяк весела, і мы разумеем, што гэта нервовы смех. І калі гэтыя косы раптам, невядома па якой прычыне, падаюць, слізгаюць па гэтай сцяне, і ўявіце сабе, які гук яны на ўсю гэтую акругу, які гучыць, што гучыць, калі столькі кос слізгаюць па сцяне і падаюць, і адна аб адну ўдараюцца. Чамусьці ва ўсіх паўстанцаў гэта выклікае, што б вы думалі, гэта выклікае смех. Не б яны анямелі ад жаху, што косы пападалі. Не, яны смяюцца, але мы разумеем, што і гэта нервовы смех. Яны тут жа паднялі гэтыя косы, паставілі, і далі яны заблішчэлі ў святле лятарні. Гэта азначае, што паход далейшы магчымы, але мы, чытачы, асабліва калі чытаем па парадку, Вацлаў Макоўскі ведаў, што трэба навелу яны першай паставіць. Усё правільна, не апошняй. Мы разумеем, што і гэта знак. Знак паразы. Мы ўжо прачыталі гэта, мы ўжо рыхтуемся зноў жа да таго, што баі будуць прайграныя. Шмат смеху увогуле і ў іншых сцэнах, калі, напрыклад, Эліза Ажэшка апісвае, як яны, жанчыны, якія ўжо утварыўся ўжо такі жаночы легіёнік, якія займаюцца выпечкай чорнага хлеба, вырабленнем белых сыроў, якія робяць перавязачны матэрыял, рыхтуюць, шыюць кашулі і канфедэраткі, хаця яны іх шылі яшчэ ў сакавіку, і пра гэта таксама цэлая навела распавядае. Калі яны разам з сялянскімі жанчынамі замешваюць гэтае цеста, вырабляюць гэтыя сыры і робяць усё іншае, і нешта ў іх не атрымліваецца, зусім не атрымліваецца, або наадварот, вельмі, вельмі добра, цудоўна атрымліваецца, гэта ўсё таксама суправаджаецца заўсёды смехам. І смехам суправаджаюцца іх світанкі, калі яны п'юць малако, парное, сырадой, гэты пень, ты чытаеш гэта і адчуваеш смак гэтага малака і пах гэтага малака, і хочацца чытачу, табе як чытачу, хочацца выпіць гэтага малака. Так вось, увесь час іх суправаджае смех. І мы разумеем, што гэта ўсё нервовае, гэта не на добры знак. І нездарма Эліза Ажэшка і апісвае пра тое, што тут яны засмяяліся, і там яны засмяяліся, і там яны засмяяліся. Вельмі цудоўна апісваюцца рукі сялянскіх жанчын і рукі гэтых шляхцянак, якія ўваходзяць у жаночы легіёнік. Яна апісвае рукі свае і сваіх сябровак як тоненькія, белыя, і рукі шляхцянак поўныя, загарэлыя. Тут заўсёдны камплімент Элізы Ажэшкі да жаночых рук. Жаночыя рукі па версіі Элізы Ажэшкі павінны быць вялікія, дужыя, таму што яны павінны многае ўмець, яны павінны абараніць у рэшце рэшт ад многага. І таму яна так апісвае, не прапускае зноў жа апісаць гэтыя рукі, хаця тут, можа быць, можна было і апусціць гэтае апісанне. Чаму я сказала яшчэ дакумент? Мы бачым не толькі тое, як, што абмяркоўвалася, як гэта ўсё гучала на нарадзе, але бачым і многія баі, чым яны завершаліся, як. Мы нават у гэтым творы можам знайсці адказ на пытанні, часам чытаеш недзе ў Вікіпедыі ці ў нейкіх іншых матэрыялах, што атрады паўстанцкія былі маленькія, што яны супраць расійскага войска.
І таму яны так лёгка падаўляліся. Мы тут тут чытаем трохі іншае. Эліза Ажэшка тлумачыць, што паўстанцкія атрады былі маленькія наўмысна, таму што яны былі мабільныя, лёгкія, незаўважныя, і трэба было мець такога камандзіра, як Рамуальд Траўгут, каб панавала такая жорсткая дысцыпліна, каб можна было сапраўды можна было у такім маленькім складзе, такім маленькім атрадам атрымліваць перамогі. І калі ёсць такая сцэна, калі Эліза Ажэшка піша, што атрад Траўгута павінен быў сустрэцца з атрадам чалавека, які меў імя Ліліва, і яна піша, мы ведаем зрэшты, як яго звалі, мы таксама цяпер ведаем, як звалі таго, хто называўся Ліліва, гэта быў атрад Яна Эдварда Ваньковіча. Так вось, калі павінны былі злучыцца гэтыя два атрады расійскім войскам, гэта было вядома, і яны, як піша Ажэшка, на невядомую лічбу, колькі ў атрадах, у атрадзе Траўгута, колькі ў атрадзе Лялівы, яны не ведалі, якая гэта лічба. На невядомую лічбу трэба было адправіць войска яшчэ большай лічбы. То есть тое, што пасланы быў вялікі-вялікі, па колькасці вялікае войска расійскае на падаўленне гэтых двух атрадаў, гэта сведчыла пра тое, што немагчыма было ведаць, што яны такія малалікія на самой справе, таму што дзеянні іх, гэтых атрадзікаў, сведчылі пра тое, што гэта ого-го якое войска. І толькі потым ужо даследчыкі пішуць нам, што там столькі-то, там некалькі дзясяткаў, што гэта, маўляў, не войска. Ну, Эліза Ажэшка тлумачыць, што гэта была такая наўмыснасць, у гэтым была стратэгія. Вось, не ведаю, як, наколькі сур'ёзна мае словы цяпер, і яе довады ў гэтым творы будуць успрымацца сапраўднымі гісторыкамі, даследчыкамі паўстання 1863 года. Тым не менш, я, як даследчык творчасці Эліза Ажэшкі, настойваю на тым, каб даследчыкі паўстання кіраваліся ў нейкіх пытаннях яшчэ і вось гэтым мастацкім, але дакументам. Эліза Ажэшка апісвае рашучасць, жорсткасць Рамуальда Траўгута ў некалькіх сцэнах. Прынамсі, мы ведаем, што тыя, хто не пагаджаўся трымаць дысцыпліну ў гэтым войску, таксама падвяргаліся пакаранню, і ім гразілі расстрэлы, і ў адным з твораў Эліза Ажэшка апісвае, што самую першую ахвяру, хоць ужо выкапана была нават яма для гэтай ахвяры, для таго, хто не паводзіў сябе так, як належала паводзіць сябе ў атрадзе Рамуальда Траўгута, а некія сваволы сабе дазваляў, што яму гразіў расстрэл, і толькі вот вымалілі яны іншыя члены атрада вот гэтую міласць з боку Траўгута. Апісваецца ў навелі яны такая сітуацыя, калі з'яўляецца ў атрадзе хлапчук, 12-гадовы падлетак, з запіскай. Запіска, якую яго папрасіў дзяк аднесці куды трэба, таму што дзяк высачыў, выслухаў, выглядзеў, што вось збіраецца атрад, куды ён збіраецца ісці, і каб тут жа іх і ўзяць, што называецца, літаральна на месцы. І хлопчык пачуў, як дзяк гаварыў сваёй жонцы, зараз яны прыедуць і перастраляюць іх усіх, як качак. І хлопчык і нёс, ляцеў з гэтай запіскай туды, куды дзяк накіраваў, але калі ён убачыў гэты атрад, убачыў гэтых вайскоўцаў Траўгута, яму стала шкада. Ён чуў, гучала ў яго ў галаве, перастраляюць як качак, ён бачыць гэтых бравых хлапцоў, якія таксама ў сялянскіх вопратках, і ён заварочвае сюды, у гэты атрад,
і аддае, перадае гэту запіску і распавядае ўсё са слязьмі, таму што хлопчык баіцца, са слязьмі распавядае, хто перадаў яму гэтую запіску і куды ён павінен быў яе аднесці, але аднёс сюды. І яго, канешне, хваляць, яго тут жа адразу ж адвозяць да аднаго з членаў атрада, канкрэтна да Фелікса Ягміна, у сям'ю, да бацькоў, і гаворыцца пра тое, што там яму будзе як на небе, таму што ён, па-першае, сын прасіў, па-другое, ён жыццё сына і іншых яго сяброў выратаваў. Дык вось, што з гэтым дзякам? Палова атрада за тое, каб пакараць яго, варты быць павешаным. Іншае за тое, што гэта першы такі выпадак, мы яшчэ толькі, маўляў, пачынаем, і нельга пачынаць вот так, вось так пачынаць нельга. Спрэчка працягваецца доўга, таму што калі так не пачаць, вось так вот са здраднікамі, вось так са шпегамі, калі так не паводзіць сябе, то а што далей? Далей, значыць, паказаць, што можна так і далей паводзіць сябе. І атрад, канешне, перакладае ўсю адказнасць. Адзіна на Рамуальда Траугута. Уявіце сабе думкі Траугута, таму што калі палова гаворыць так, а палова так, то ў Рамуальда Траугута у яго ён сам палова такога і палова такога. І ні ў кога не спытаеш. Рамуальд Траугут прымае такое, ну, можна сказаць, кампраміснае, напэўна, калі так можна ўвогуле сказаць, рашэнне. Ён пакідае дзяку жыццё, але ён просіць паўстанцаў, каб яны, завязаўшы яму вочы, вывезлі гэтага чалавека за некалькі вёрст ад гэтай мясцовасці, пасадзілі дзе-небудзь пры дарозе, звязанага, не развязваючы вочы, і няхай ён, маўляў, чакае той часіны, калі хто-небудзь будзе ехаць міма і яго выратуе, і так ён вернецца назад. Можа быць, яго нечаму гэта і навучыць. Вось так апісана, напэўна, апісана душа Рамуальда Траугута. Шмат іншых такіх апісанняў у гэтай навеле, але мне вот усё неяк хочацца адцягнуць вот гэтую сцэну паражэння, якая сапраўды напісана так, ну, чырвонымі фарбамі, вельмі такая балючая, і балючая яе чытаць, і што яшчэ адметнае ў творах і ў гэтым, і ў іншых, Ліза Ажэшка прадстаўляе вобраз маці, якая прачувае тое, што будзе з сынам, з дзецьмі, якія пайшлі ў гэтае паўстанне. Дык вось у навелі яны ёсць такая жонка ляснічага Чарніся, і муж яе ў гэтым атрадзе, і сын яе, 20-гадовы Стасік, таксама у гэтым атрадзе. І яны, дарэчы, ёсць у дакументах следства, і Станіслаў Чарніцкі якраз такі ў дакументах фігуруе. Тут Ліза Ажэшка ніводнага імя не прыдумала, калі яна нешта прыдумала, то толькі не імя. Вось. Ну і не асноўныя падзеі, не храналогію і гэтак далей. Маці яшчэ задоўга, яшчэ раніцай, яшчэ да пачатку бітвы з ёй нешта не тое робіцца. Гэтая Чарніцкая, усе яе называюць Чарніся, вельмі смешная. Ліза Ажэшка яе і апісвае з вялікім гумарам, і не ў адной толькі навелі яны, яна фігуруе ў розных навелах. Яна апісвае яе, як называе яе крэскай, яна худая, высокая, з вельмі смешнай прычоскай, чорныя, гладка-гладка прычэсаныя валасы, заўсёды бліскучыя, і такая гулечка, і спіралькай, абавязкова спіралькай тырчыць хвосцік. Вось гэтая смешная жанчына, якая была такая балбатлівая, і ніколі не закрываўся рот. А тут самай раніцы яна нічога не можа гаварыць, яна сама на сябе не падобная, і ў яе толькі ўвесь час ёсць жаданне маліцца і прыпасці да зямлі. Тое самае адбываецца і з пані Тэрэзай потым у Гекубе. І вось гэтыя мацярынскія пачуцці, вот гэтыя прачуванні, мацярынскае адчуванне, што будзе далей, гэта вельмі магутны момант ва ўсіх творах Лізы Ажэшкі, вот прысвечаных
паўстанню 1863 года. Я ўсё, ведаеце, так ўсё марожу, каб не апісаць гэтую сцэну, апошнюю сцэну паражэння, і напэўна, я яе і не апішу. Я павінна сказаць, чым гэты дакумент яшчэ з'яўляецца, навэла яны, гэты мастацкі дакумент, у ім Эліза Ажэшка, акрамя іншага, што я апісала і не апісала, яна распавядае прычыну паражэння паўстання. Яна таксама па-мастацку, таксама вобразна распавядае прычыну. Увогуле кожная навэла нешта распавядае. Вот менавіта ў дачыненні да сапраўднага паўстання. Дык вось роля навелі яны належыць роля распавесці прычыну паражэння. Эліза Ажэшка піша, што прычына паражэння была ў тым, што сялянскія хаты перад іх вазамі, перад іх брычкамі не спыняліся, не адчыняліся, і іх вазы не спыняліся перад сялянскімі хатамі, таму што гэта было бессэнсоўна, таму што сяляне не зразумелі вот гэтага агульнага памкнення. І далей мы таксама ў розных іншых творах будзем ужо, яна ўжо тлумачыць, чаму, таксама праз вобразы сялянскія, чаму гэта было немагчыма ў агульнай масе, чаму сялянства не магло адгукнуцца ў агульнай масе. І тут мы таксама гэта чытаем як хорошы такі падручнік па гісторыі з усімі вот гэтымі добра выкладзенымі аргументамі. Дык вось Эліза Ажэшка паведамляе, што сялянскія хаты не адчыняліся перад іх вазамі, і гэта быў той рыф, якое на слово выкарыстоўвае, не памятаю, тое, аб што разбіўся іх карабель, тое, аб што тая перашкода, аб што парваліся ветразі гэтага іх карабля. Але у той сітуацыі, дзе Эліза Ажэшка апісвае, што маецца адбыцца аб'яднанне атрадаў Траўгута і Лялівы, яна прамаўляе, прапісвае, але прамаўляе сваёй суразмоўцы такія словы, якія пры тым, што яны яшчэ 2-3 гады таму гучалі толькі як вобразы, якія на той момант, калі яны пісаліся, гучалі таксама толькі як вобразы, якія усе ва ўсіх версіях выданняў гучалі толькі як вобразы, і на польскай мове, і на рускай, і на беларускай, але цяпер, пасля вядомых падзей у Вільні, яны пачалі гучаць як прарочыя. Я прачытаю ўвесь гэты эпізод, якім завяршаюцца гэтыя словы. На што спадзяваліся пры аб'яднанні атрадаў Траўгута і Лілівы? Спадзяваліся на нешта такое галоснае, на такую бліскучую перамогу, што маланкай асвеціць небасхіл, як электрычным токам страсяне людзей і пакліча ўсіх да барацьбы, можа нават сялянскія хаты адчыняцца перад ёй. Такія былі мроі, але няхай ніхто не кажа, што ілюзіі. Няхай ніхто не змешвае высокіх мараў з марнымі ілюзіямі, бо ў аснове мрояў часцей за ўсё ляжыць праўда, якой толькі моцная калатнеча злой рэальнасці не дазволіла здзейсніцца. Чалавечая душа створана для вялікай справы, аб ёй тужліва сніць. Сны не спраўджваюцца, але ў іх жыве праўда, а не ў віхурах, што марна ўздымаюць з зямлі пыл, з якога насыпаецца для іх магіла. Некалі адкрыецца магіла і выйдзе з яе пераможная праўда вялікіх сноў. Вось гэтае некалі адкрыецца магіла, і наш сённяшні чытач не можа не успомніць недаўнія віленскія падзеі. Навэла яны самы сапраўдны дакумент. Дакумент эпохі, дакумент, які сведчыць пра канкрэтныя падзеі, дакумент, складзены хоць і мастацкай мовай, але самай сапраўднай сведкай гэтых падзей. Я
мяркую, што з майго трохі можа быць блытанага расповеду пра гэтую навелу, тут я больш хацела паказаць вобразы і сімвалы, чым пераказаць гэты змест, але мяркую, што гэта падахвоціць чытача пазнаёміцца з гэтым творам, які неўзабаве павінен выйсці асобнай кнігай разам з іншымі творамі цыкла «Глёрія Віктіс».